Вітаем, шаноўныя землякі, у эфіры радыёрацыя, тыднёвы агляд перад важнымі, магчыма, лёсавызначальнымі працэсамі, якія маюць разгарнуцца ў восень 26 года. З'явіліся важныя дэталі, якія сведчаць пра будучыя падзеі. Ну і вы ведаеце, Александра Лукашэнку пільна выклікалі ў Маскву. Ён у Маскве. І ведаеце, што там адбываецца, яго ставяць перад фактам. Што бачыш, мы вось не ўцягвалі цябе ў вайну. Столькі гадоў мы інвеставалі ў цябе, больш за 150 мільярдаў даляраў. Подставляли плячо, а зараз вот сейчас наша родина-мать в беде. Пришло время, Александр Григорьевич. Нам нужен и ты, нам нужна и Беларусь, и вооруженные силы Республики Беларусь. Враг не дремлет. Вось такія там размовы, а Лукашенко ж гэта не патрэбна. І вось гэта той самы вельмі цікавы пераломны момант. У гэтым выпуску я хачу пагутарыць пра два аспекты. Першы такі, што ў Беларусі ёсць сілы, якія прытаіліся і чакаюць. Яны замаскаваныя, уяўляюць пагрозу для самога Лукашэнкі. Другое і самае важнае, з чаго ў прынцыпе пачалося вось гэта інфармацыйнае ўзбуджэнне, якое яшчэ будзе, гэта візіт дырэктара ЦРУ Джона Рэдкліфа ў Маскву. Гэта было папярэджанне перад падзеямі, якія тычацца Беларусі ў большай ступені, чым многім падаецца. Рацыя. Пачнем, каб моцна вас не палохаць, з рэальных ворагаў Лукашэнкі, якія насамрэч лятаюць над ім як каршакі над патэнцыйнай здабычай. Палітычная сітуацыя ў Беларусі дзесьці з 23 года заставалася замарожанай праз вайну. У Крамлі думалі так, пакуль мы вырашаем пытанні ва ўкраіне, яны ж верылі, што яны чагосьці дасягнуць ва ўкраіне. Лукашэнку чапаць не будзем, зрэшты, ён карысная асоба для Пуціна за часам вайны. Прыгадайма тое, як кіраўнік Беларусі пагасіў пажар, звязаны з міцяжом Прыгожына, як ён уключаецца ў інфармацыйныя аперацыі. Прыгадайма арэшнікі ядзерную зброю, тыя ж нібыта ядзерныя вучэнні з іскандерамі ў 26 годзе, а яшчэ забеспячэнне вайскова-прамысловага комплексу Расіі, бензін і гэтак далей, тыл Расіі. Але калі сітуацыя ва ўкраіне завершыцца, Крэмль зоймецца і Лукашэнкам, які ў пэўнай ступені ўсім перашкаджае. Так ён праводзіць татальную русіфікацыю ў Беларусі, правёў зачыстку ад нязгодных, выконвае ролю губернатара, хоць і прывілеяванага, але ўспрымае Беларусь як уласную вотчыну, якую не гатовы канчаткова здаць Крамлю. Акупацыя Беларусі не выглядае канчатковай на сённяшні момант. Прарасійскія адэпты ў Беларусі прыцішыліся да моманту X, калі Лукашэнку будуць прыбіраць. Тут размова не пра актывістаў кшталту Вольгі Бондаравай, там, нават не пра імперцаў-прапагандыстаў кшталту Азаронка і Егіна, нават не пра клішавых генералаў, якія з'яўляюцца агентурай Крамля, а пра кашалькоў рускага міра, мільянераў, якіх мы рэдка згадваем, для якіх наратыў пра незалежную і суверэнную Беларусь з'яўляецца варожым, якія адмаўляюць існаванне беларусаў як нацый і бачаць Беларусь Беларусіяй. Адным з такіх кашалькоў, замаскаваных пад прыхільнікаў Лукашэнкі, які зараз сочыць за всімі падзеямі, з'яўляецца ўласнік фірмы ВДС, даляравы мульцімільянер, чарнасоценец, фанатык РПЦ Александр Арцюховіч. У апошнія гады ён быў вельмі асцярожным і ніколі не паказваўся ў публічным полі, каб не трапіць у поле зроку КДБ як асоба, што ўяўляе пагрозу для рэжыму. Прыкідваўся сваім, але ягоная асцярожнасць, адсутнасць у медыйным полі якраз і сведчыць пра іншыя намеры. Сёлета калегі з журналісцкай суполкі Бюро Медыа падсвяцілі гэтага Арцюховіча. Ягоная кампанія ВДС, як буйны гулец, займаецца дызайнам і вытворчасцю павільёнаў, навесаў для аўтазаправачных станцый, гандлёвых цэнтраў і гэтак далей. ВДС вядзе бізнес у Беларусі, Расіі, а ў тым ліку ў еўразвязе, там у Румыніі і нават некаторых краінах Балтыі. Пры гэтым Арцюховіч палымяна падтрымлівае вайну ва ўкраіне. Ягоныя супрацоўнікі, як раскапала Бюро Медыа, датычныя да збору дапамогі для арміі РФ і нават да вывазу украінскіх дзяцей у Беларусь. Папраўдзе, я з гэтым Арцюховічам перасякаўся досыць канфліктна. Таленавіты чалавек, мецэнат, але заўзяты вораг беларушчыны. Патлумачу, чым ён небяспечны і такія, як ён. Задача, якую яны ставяць перад сабой, вот Арцюховіча і яму падобнае, гэта ліквідацыя свядомасці беларусаў, ідэалагічнае знішчэнне культавых помнікаў беларускай дзяржаўнасці.
Ён не просто так пасяліўся ў вёсцы гарадзішча Менскага района. Адрас не называю, асабняк на фота не паказваем з прычыны патрабаванняў заканадаўства. Побач з культавым месцам для беларускай дзяржаўнасці ён пасяліўся. Гутарка пра гарадзішча на Менцы ў 7 кіламетрах ад Менскай кальцавой аўтадарогі, дзе уласна і паўстаў горад Менск, сталіца Беларусі. Там некранутымі захаваліся валы вакол замчышча старадаўняга Менску, дзе нядаўна праводзіліся археалагічныя раскопкі пад эгідай Інстытута гісторыі на НРБ. Гэтыя раскопкі давялі, што горад Менск існуе як мінімум з 10 стагоддзя. Менск як значны горад для сусветнага гандлю быў, Кіеў быў, Масквы не было, Варшавы не было, Берліну яшчэ не было і блізка. Патэнцыйна гэта асноўнае культавае месца беларускай дзяржаўнасці, якое захавалася некранутым. Задача рускамірцаў не дапусціць, каб інфармацыя пра валы ў гарадзішчы шырылася, каб людзі ведалі, што Менск быў, калі Масквы яшчэ не існавала. І сітуацыя наступная. Валы старадаўняга Менску перадаюць на баланс музея ў Строчыцах. Я дакладна ведаю, што сёння адбываецца. Музей знаходзіцца непадалёк, там пару кіламетраў ад валоў. Мяркую, што маючы мільёны даляраў, Александр Арцюховіч фанатычна дасягае сваіх мэтаў па знішчэнні гістарычнай памяці беларусаў і па ўсталяванні рускага міру ў значных гістарычных лакацыях. Напрыклад, у Строчыцах ёсць драўляная царква 18 стагоддзя, вот тая самая уніяцкая. З ініцыятывы Арцюховіча там ужо праводзяцца праваслаўныя службы, развесілі вуллі побач, стварылі фірму «Мёд Белай Русі», аднаўляюць папуляцыю сярэднерускай пчылы. Але давайце пра валы старадаўняга Менску. Сёння праціскаецца ідэя пабудаваць прама пасярод валоў гістарычнага горада Менска, то бок на замчышчы, маскоўскую праваслаўную царкву з залатымі цыбулінамі. Тое, чаго там ніколі не было. Падчас археалагічных раскопак там сапраўды знайшлі пазалочаны гузік, такі вот як насілі святары, і паходную кадзільніцу кацыю. Магілы былі. Падобна, што нейкая царква там стаяла. Час, якім датуюцца знаходкі, незразумелы. Але зачэпка для царквы з цыбулінамі як бы ёсць. Інстытут гісторыі на НРБ падтрымлівае ідэю з царквой. Мяркую, што мільёны Арцюховіча маглі ў гэтым пытанні паспрыяць. Канчатковая мэта – пераўтварыць найважнейшы помнік беларускай дзяржаўнасці ў аплот рускага міру. Другое. Арцюховіч жа паспяховы і таленавіты бізнесмен бачыць сябе алігархам, калі не стане Лукашэнкі. Ідзе абмеркаванне новага генплана вёскі гарадзішча, ушчыльненне забудовы. Вёска стане суперэлітным месцам пад Менскам. Плануецца збудаваць 75 новых дамоў, а з іх каля 20 у зоне аховы культурнага пласта на месцы, дзе ў 10-11 стагоддзі дакладна быў горад. ВДС прасоўвае ідэю, што ўсю будоўлю трэба аддаць аднаму інвестару, забудоўшчыку, то бок Арцюховічу ці ягоным людзям, якія з ім працуюць. Сам асабняк нашага героя знаходзіцца на 2 гектарах зямлі ў гарадзішчы насупраць валоў. Мясцовыя называюцца Арцюховіча памешчыкам, а ён у разе канфліктных сітуацый называю людзей халопамі. Самы цэнтральны ўчастак ягоных уладанняў, згодна мэтаваму прызначэнню, гэта зямля для будаўніцтва нейкіх службовых дамоў. То бок усё аформлена цьмяна, але за Арцюховіча ніколі не ўзяліся. Некаторыя пракрамлёўскія генералы, якія называлі сябе перакананымі камуністамі, у апошнія гады сталі рэзка праваслаўнымі, як і Арцюховіч. Мяркую, што працуюць у адной звязцы. Трэба праверыць, ці фінансуе наш герой, напрыклад, фонд «Маладая гвардыя». Гэтыя прарасійскія сілы чакаюць моманту, калі можна будзе разабрацца з Александрам Рыгоравічам і ўзяць губернію Беларусія пад свой кантроль, стаць там алігархамі, стаць там ключавымі асобамі. Тое, што Александр Арцюховіч прыцягвае сваіх супрацоўнікаў да хрысціянскай ідэі, гэта было б вельмі добра, калі б размова была пра Хрыста і любоў, а не пра палітычныя рускамірскія мэты. У кожным разе такіх людзей варта трымаць у фокусе перад падзеямі, якія ў хуткім часе разгарнуцца ў Беларусі. Рацыя. Самае важнае, на гэтым тыдні дырэктар Цэнтральнага выведвальнага ўпраўлення ЗША Рэдкліф прыбыў у Маскву з папярэджаннем. Гэта важны сігнал для беларусаў. Прыгадайма, што падобны візіт быў у лістападзе 21 года за некалькі месяцаў да поўнамаштабнага ўварвання ва ўкраіну, у тым ліку з тэрыторыі Беларусі. ЗША ўсё ведалі. Тагачасны дырэктар ЦРУ
Па-беларуску правільна ўсё ж такі ЦВУ. Уільям Бёрнс папярэдзіў Пуціна пра кепскія наступствы і меў жа рацыю. Вайна зацягнулася, загінула гіганцкая колькасць людзей. Пуцін цвёрда вядзе Расею да абвалу, на жаль, знішчаючы Украіну, а магчыма і Беларусь знішчыць. Яшчэ адна сустрэча паміж дырэктарам ЦВУ і расейцамі адбылася ў лістападзе 22 года ў Турцыі. Я маю на ўвазе самы высокі ўзровень. Былі крайне сур'ёзныя прычыны. Расейцы збіраліся ўжываць ядзерную зброю. Бёрнс папярэдзіў Нарышкіна, кіраўніка службы вонкавай выведкі РФ, пра кепскія наступствы. Паслухаліся тады. І вось прайшлі гады, і новы шэф ЦВУ Джон Рэдкліф прыляцеў у Маскву. Значыцца, ёсць сур'ёзныя прычыны. Нешта рыхтуецца. І што б не рыхтавалася, вось пра што нават зараз, пра што гутараць з Лукашэнкам, амаль усё звязанае з Беларусю. Падзеі ў Беларусі робяцца немінучымі. Што нас можа чакаць? Ды тое, пра што мы неаднаразова папярэджвалі на радыёрацыя. Справы ў Расіі ідуць горш і горш, эканоміка ідзе да абвалу. Калі абваліцца і наколькі сакрушальным будзе абвал, мы сёння казаць не можам. Але тэндэнцыя такая. Вайсковых перамог у Пуціна няма, рэйтынгі падаюць. Магчымая вайсковая палітычная параза і катаклізмы ў Расіі. Але што адбудзецца перад гэтым? Лагічна, што Пуцін, згодна дактрыне нашага земляшка Грамыкі, пойдзе на небывалую эскалацыю, каб падняць стаўкі, а потым гандлявацца. Напрыклад, все, вы не забяспечваеце Украіну, а все, я не буду на вас нападаць. І Беларусь, згодна з крамлёўскім планам, мае стаць месцам, якое падставяць пад удары. Рэдкліф, толькі прыляцеўшы ў Вашынгтон, тут жа сустрэўся з Трампам і міністрам вайны Гексетам. Нешта вельмі сур'ёзнае наперадзе, а Пуцін выклікаў Лукашэнку, і зараз Лукашэнка ў Маскве. Пра што Рэдкліф папярэдзіў расейцаў, што ведае ЦВУ, такія выданні аўтарытэтныя, як Wall Street Journal і Politico, паведамляюць, што Рэдкліф папярэдзіў расейцаў пра недапушчэнне атакі на краіны НАТО ў Еўропе, найперш краіны Балтыі. Тут абмяркоўваюцца Сувалкаўская прастора, Эстонія, Латвія. Дарэчы, радыёрацыя паведамляла, што ў кастрычніку ў Латвіі выбары, а латвійскі Януковіч Алексей Рослікаў ці Рослікаўс знаходзіцца ў Беларусі і пагражае Латвіі нейкімі зменамі. Відавочны варыянт дронавага ці ракетна-дронавага удару па Польшы. Выведка ўжо была праведзеная. Карты крамлём блытаюцца. Можа быць удары па Польшы і па краінах Балтыі, каб усё дэстабілізаваць. Якія там варыянты бярэ да разгляду Пуцін, мы не ведаем дакладна. Але мы дакладна ведаем, што ў разе чаго удары ў адказ маюць быць нанесеныя па Беларусі ці ў тым ліку па Беларусі. Гэта удары папераджальныя ці удары помсты. Ну і вы можаце сабе ўявіць, што будзе ў Беларусі. Другая небяспека. Як вы ведаеце, рыхтуецца мабілізацыя ў Расіі пасля выбараў Дзярждуму з мэтай маштабавання агрэсіі, як паведаміў ужо Зеленскі. То бок Крэмль паспрабуе цалкам захапіць Данецкую вобласць Украіны. Туды для абароны Зеленскі і драпаты ўжо накіравалі вайсковыя фармаванні на чале з легендарнымі генераламі Пракапенкам і Белецкім. Але маштабаванне вайны можа быць і на Беларусь. Вось пра што папярэджваюць украінцы. Гэта паўторны ўвод расійскіх кантынгентаў ці шчыльнае выкарыстанне Беларусі для абстрэлаў Кіева, для масіраваных абстрэлаў. Вы думаеце, Лукашенко зможа спыніць свайго партнёра Пуціна ў гэты вырашальны момант? Яны якраз зараз пра гэта размаўляюць. Вось калі Пуцін пойдзе ва-банк. І ў такім разе, хутчэй за ўсё, не зможа, да? Вы разумееце, чым усё это для нас можа абернуцца. Вось як будзе дзейнічаць Украіна ў кірунку Беларусі пасля завяршэння гэтай вайны? Вось стрыманы каментар для радыёрацыі ад Ярослава Чарнагора, амбасадара па асаблівых даручэннях упраўлення несяброўскіх краін МЗС Украіны. Ми чітко розділяємо режим Лукашенка і його особисту думку, і народ Білорусі. Для нас немає ніяких сумнівів, що сам Олександр Лукашенко є частиною російського міра, і він виконує той порядок денний, який нав'язує йому Кремль. Все залежить від того, чи не вступить Республіка Білорусь повноцінно у цю війну. Якщо режим зможе втриматися і не надійшли свої війська, щоб вони воювали на боці Російської Федерації, це буде одне питання. А якщо все-таки Республіка Білорусь втягнеться в цю війну, то там будуть зовсім по-іншому обговорюватися умови. Рація.
Украіна, як вы разумееце, прайграваць рашуча не збіраецца, бо гэта канец іхнай дзяржаўнасці, якая мае больш як тысячагадовую гісторыю і наўрад ці спыніцца. Тое ж пра нас. Куды большыя шансы, што паваліцца Расійская Федэрацыя. І калі з Беларусі пачнуцца паўторныя дзеянні ў кірунку Украіны, то для ўсіх для нас будзе вельмі кепска. 500 удараў па цэлях у Беларусі, пра што папярэджваў Мадзяр, гэта не адзіная праблема, на якую мы можам нарывацца. Асабліва, калі будуць абмяркоўвацца ўмовы завяршэння вайны. Ну і яшчэ адзін варыянт, пра які пастаянна папярэджваюць паважаныя людзі. Зенон Пазняк і Мікалай Статкевіч. Што б ні было, у Расіі застаецца ядзерная карта. Праводзяцца падазроныя выпрабаванні. І толькі тое, што вядома, французы і палякі ўжо імітавалі ядзерныя ўдары субстратэгічнай зброяй па цэлях у Расіі і ў Беларусі. Ядзерная эскалацыя ўжо на пачатковым этапе можа стварыць сітуацыю ў Беларусі, у якой нават лінія фронту на тэрыторыі нашай краіны не будзе выглядаць самым жудасным сцэнаром. Наступствы рускага міру. І што нам застаецца? Спадзявацца на дэстабілізацыю ў Расіі і падзенне пуцінскага рэжыму. Іначай вы самыя ўсё разумееце. А так можа здарыцца. Прыгадайма канец Першай сусветнай і падзеі ў Расіі. Прыгадайма распад СССР. У нечым маем падзеі з падобнымі элементамі, як сёння. Сачыце за развіццём працэсаў разам з радыёрацыя, пакуль працуе інтэрнэт. Падпісвайцеся на наш канал, каму гэта бяспечна. Каментуйце, дапамагайце. У вырашальны момант мы будзем стаяць на беларусацэнтрычных пазіцыях і не будзем інструментам у руках будь-якіх лялькаводаў. Да сустрэчы!